Мне чагосьці спадабаецца вельмі Васіль Вітка. Она жыве ў лесе. Рыженька такая, малюсенькая. Як леташні снег. Цудоўная пагода. Цудоўная пагода. Ну, мабыць, Я думаю, што пашчэнкі гэта ягады. смажыць гэта правяраць. Фестывальны ў нас ёсць Праздник. па-беларуску. Я не ведаю. Я за Максима Богдановича. Давай. У вас было ўсё. І веды, і логіка, і інтуїцыя. Колькі ж весялосці і радасці прыносяць нам зімовыя святы. Яны дораць нам зарад жыццёвай энергіі на ўвесь год. А сёння ў студыі традыцыйна збяруцца аматары беларускай мовы, каб пагуляць і выканаць мудрагелістыя святочныя заданні. Давайте ж пажадаем ім удачы. У эфіры інтэлектуальна-забаўляльная праграма «Сваімі словамі». Я, Алена Трацэнка, і мы пачынаем. Нашы сённяшнія ўдзельнікі – юныя даследчыкі ў галіне педагогікі. Мы вас вітаем! Добрый дзень! Добрый день, меня зовут Валерия. Я навучаюся ў Гомельском дзяржаўным педагагічным каледжы імя Льва Семёновича Выгодскага. Я люблю детей, и тому я хочу стать профессийным наставником. Цудоўна! Дзякуй! А ваша сяброўка? Добрый день, меня зовут Лера, я одногруппница Валеры, и я мару стать акторкой. Я б сказала, што кожны педагог, ён і акцёр адначасова. Без гэтага цяжка ў справе педагагічнай. Дзякуй, дзяўчаты. Дарэчы, я хачу дакладніць. Валерыя і Лера. Дамовіліся? Дамовіліся. Добрый дзень, прадстаўніца, цудоўная прадстаўніца другой каманды. Меня зовут Ирина, я таксама з педагагічнага каледжа, люблю беларускую мову і магу граць на сінтэзатары. Цудоўна. Скажыце, калі ласка, Ірына, а вы з якімі дзецьмі ў будучым будзеце працаваць? Ты, якія завуць школьнікамі. Будучая настаўніца пачатковай школы. Дзякуй вам, Ірына, дзякуй. А ваша сяброўка? Добрый дзень. Добрый день, меня зовут Диана, я таксама навучэнка педагагічнага каледжа. Я вельмі люблю пець, танцаваць, і я з'яўляюся салісткай народнага ансамбля «Сустрэча» у нашым педагагічным каледжы. І мяне вельмі вабіць беларуская культура. Цудоўна. Скажыце, калі ласка, Діяна, а вы з якімі дзецьмі працаваць будзеце? Я буду працаваць з дзецьмі дашкольнага ўзросту. Шаноўныя ўдзельнікі, за ходам нашай гульні будзе сачыць мовавед, пісьменнік, эксперт нашай праграмы Святаслаў Крупенька. Яго парады дапамогуць нам валодаць сваімі словамі больш дасканала. Яшчэ раз апладысменты. Сардэчна вітаю, шаноўныя удзельнікі чарговай навагодняй гульні віктарыны сваімі словамі. Маё шанаванне і вам, дарагія нашы тэлегледачы. Гульцам-удзельнікам зычу удалай гульні, трапных адказаў, гонару за свае веды і хоць крышачку удачы. Думайце па-свойму, па-свойму кажыце, родным словам даражыце. І ведаеце, у мяне ў кожнай кішэньцы ёсць балы ў пажменьцы. Той, хто эксперта здольны здзівіць, ты балы сабе зможа ўхапіць у канцы перадачы. Гуляем? Як кажуць беларусы, адна галава добра, а дзве лепей. Удваіх лягчэй дамовіцца і прыйсці да адной высновы. Не бойцеся даваць адказы. Вось такі мілагучны сігнал дапаможа вам зразумець, што вы на правільным шляху. Памылковы варыянт будзе пазначаны інакш. Каб паспяхова справіцца з першым заданнем, трэба ведаць яго ўмовы. Давайте з імі пазнаёмімся. Каманды перакладаюць словы, словазлучэнні з рускай мовы на беларускую. Падае сігнал каманда, якая першай здагадалася. За кожны правільны адказ 10 балаў. Усё будзе залежаць ад вашай рэакцыі. Першае слова на рускай – январь. І першымі былі Іра і Діяна. Калі ласка, Студзень. Гэта правільны адказ, дзяўчаты. Увага, цішына. І зноў Діяна, Іра. Цішыня. Так і ёсць. Увага, дзяўчаты. Падаркі. І зноў Іра, Діяна. Падарункі. Правільны адказ. Слово для перакладу – перчатка. Іра, Діяна. Пальчатка. Правильно.
Правильный отказ. Малайчина. Щедрый. Ирина, Диана. Шчодры. Правильно. Приветствовать. И знал, Ирина, Диана. Прывітаць. Ну, калі б вы сказали «прывітаць», то, магчыма, я б прыняла адказ. Ці проста «вітаць». Дзякуй, адказ неверны, 10 балаў не залічылі. Декабрьский. Ирина, Диана. Студзенскі. Дзяўчаты, студзень, студзеньскі, перакладаем як январь, январскі. А я просила вас декабрьскі, снежаньскі. Гэта правильный адказ. Наступная. Игрушки. Калі ласка, Лера, Валерия. Цацкі. Малайчына! Дзяўчаткі, зараз перакладаем словазлучэнне. Увага, обязательно придет. Ира, Диана. Абавязкова прыйдзе. Это правильный отказ. Увага, наступное. Оставить след. Калі ласка, Лера и Валерия. Заставить след? Слово «след» мы так и перакладём, як говорила Валерия. А вось оставить, дзяўчаты, покинуть. Покинуть след. Вось гэта правильный отказ. Запомните его. Наступное словазлучэнне для перакладу. Чудесный вечер. Калі ласка, Ира, Диана. Цудоўны вечар. Вы маете рацию. И апошняе словазлучэнне. Бесконечный праздник. Калі ласка, Лера, Валерия. Бясконцае свята. Малайчына! Выдатна. Команды хутка справіліся з першым заданнем і атрымалі свае першыя балы. 20-70. Першы этап пройдзены паспяхова. Цяпер паглядзім, як сяброўская падтрымка працуе на адлегласці. У гэтым гульнявым эпізодзе удзельнічаюць два супернікі, якія прадстаўляюць розныя каманды. Але спачатку даведаемся пра ўмовы конкурсу. Сапернікі тлумачаць сэнс хітрых беларускіх слоў, выбіраюць з 4 варыянтаў адзін правільны. Адказвае гулец, які першым падасць сігнал. За кожны правільны адказ 10 балаў. Дзяўчаты, умовы зразумелыя, а нам трэба вызначыць, хто ж з дзяўчат пойдзе да гэтай стойкі першым ад адной і ад другой каманды. Калі ласка, вырашайце. Ад вашай каманды? Я пойду. Лера і... Диана. И Диана. Лера и Диана. Калі ласка, проходьте. Диана и Лера. Дзяўчаты, зараз для вас, як я кажу сёння, умоўна мудрагелістыя беларускія словы. Увага! Першае слово – верашчака. Гэта такая страва беларуская. Яе падавалі на калядны стол. А вось вы мне адкажыце, без чаго не згатуеш верашчаку? Без яек, без круп, без мяса, без бульбы. І першай была Лера. Лера, слухаю. Мажліва, без крупы. Не, Лера. Калі гатуюць верашчаку, крупы не дадаюць. Верашчака не атрымаецца без мяса. Верашчака – гэта рэдкая мучная страва з мясам, каўбасой і рознымі прыправамі. Прыклад. Тым часам маці даставала чыгунчык з печы, лыжку брала і верашчаку налівала. Гэтак у Якуба Коласа. Другое слово. Увага. Дзеслоў. Смажыць. Што гэта значыць? Правяраць, гатаваць, фарбаваць ці назіраць. Я так і не зразумела, хто быў першым. Дзяўчаты, вы вырашыце, хто адказвае. Давайте. Лера, ты не супраць, каб Диана адказала зараз? Конечно, я не супраць. Не супраць. Диана, эксперт падказвае, што менавіта вы першыя націснулі кнопку. Калі ласка, ваш варыянт смажыць. Я лічу, што смажыць гэта правяраць.
Правяраць. Не, дзяўчаты, смажыць гэта значыць гатаваць. Гатаваць на агні мяса, рыбу ці грыбы. Увага, наступнае слово. Бурнос. Што гэта? Дудка, вопратка, шапка ці гульня. І зноў Діяна. Калі ласка, Діяна, рызыкуйце. Бурнос, шапка. А вось вельмі падобна, Падобна вельмі. але адказ неправільны. Даўгаполая, з шырокімі рукавамі сялянская вопратка з саматканага сукна. Яшчэ одно слово. Пашчэнкі. Што гэта? Сківіцы, ягады, грошы ці крупы. Збіралася Діяна націснуць, зрабіла гэта Лера. Калі ласка. Я думаю, што пашчэнкі – гэта ягады. Вось і не, дзяўчаты, пашчэнкі гэта сківіцы. Косткі твару, у які ўмацаваныя нашы зубы. Мне падаецца, што Лера і Діяна так чакаюць падтрымкі, шаноўныя гледачы. Давайте падтрымаем, дзяўчаты, праходзьце. Ірына, Валерыя, калі ласка, першае слово для тлумачэння. Ламанцы. Іх, як і верашчаку, падавалі на калядны стол. А без чаго ламанцы не атрымаюцца. Без чаго іх не згатуеш. Без круп, без мукі, без сала, без бульбы. Іра, калі ласка. Я лічу, што ламанцы не гатовяць без мукі. Малайчына! Ламанцы – гэта піражкі або кавалкі сковородніка з кіслага пшанічнага цеста. За квасам елі верашчаку, а потым блінчыкі на маку, а там ламанцы, праснакі з пшанічнай добрае мукі. Гэтак у Якуба Коласа. Дзякуй вам за адказ. Другое слово для вас. Ачуняць. Што гэта значыць? Папраўляцца, лупцаваць, спадзявацца ці нахіляцца. Калі ласка, Валерыя. Ачуняць – гэта спадзявацца? А вось і не. Ачуняць, выздараўліваць, папраўляцца пасля хваробы, ажываць. Наступнае слово адразу башлык. Гэта хустка, шапка, капялюш ці капюшон. Што менавіта? І зноў Іра. Мабыць, башлык гэта шапка. Не шапка, Ірачка. Дзяўчаты, башлык – гэта капюшон. Суконны, востраканечны капюшон з доўгімі канцамі, які надзяваецца на шапку. І яшчэ одно слово. Лубін – гэта птушка, тканіна, расліна ці зброя. Спрабуй, калі ласка, Валерыя. Я лічу, што лубін – гэта тканіна. І таксама не ў цель патрапіла. Лубін, дзяўчаты, гэта расліна. Травяністая расліна сямейства бабовых, якая прыгожа цвіце, высяваецца для ўгнаення і на корм жывёле. Дарэчы, па-руску люпін, па-беларуску лубін. Ну што ж, дзякуй вам, дзяўчаты вялікія. Іра, Валерыя, гэтыя апладысменты вам, праходзьце. Другі конкурс завяршыўся, і пасля яго лік у нашай гульні 20/80. Трапныя народныя выразы яскравыя і вобразныя. Узбагаціць імі сучаснае маўленне дапаможа наступны конкурс. Увага, яго умовы. Каманды вызначаюць правільнае тлумачэнне фразеалагічных выразаў. Адказваюць па чарзе. Кошт правільнага адказу – 10 балаў за адзін фразеалагізм. Шаноўныя ўдзельнікі, у гэтым конкурсе на экране з'яўляюцца два канверты, у якіх фразеалагізмы і іх значэнні пераблыталіся. Ваша задача правільна іх супаставіць. Крыху менш балаў у Леры і Валерыі. Таму менавіта ім я прапаную выбраць адзін з двух канвертаў, калі ласка. Першы ці другі, выбірайце любы і пачынайце. Другі? Другі давай.
Мы выбираем другие. Другі канверт, калі ласка. Зараз вы убачыце тлумачэнні. Яны усе разам з'явіліся на экране. Вельмі страшна. Перашкоды ліквідаваны, выказванне нязгоды і нечакана. А самі фразеалагізмы будуць з'яўляцца па адным на экране, а вы будзеце супастаўляць. Калі ласка, першы выраз на экран. Лёд разбіты. Што гэта значыць? Вельмі страшна, перашкоды ліквідаваны, выказванне нязгоды ці нечакана. Як ты думаешь, Валерия? Лед разбитый. Это не похоже на нечакано. Да, нечакано, точно? да. Не похоже. Вельми страшно, мне тоже кажется, Да. что нет. Перешкоды ликвидованы. И выказывание незгоды. Перешкоды ликвидованы. Я тоже так чекаю. Перешкоды ликвидованы. Дзяўчаты, у вас гатовы адказ. Калі ласка, паўтарыце яшчэ адзін раз яго. Лед разбиты, перешкоды ликвидованы. Добра, я прымаю гэты адказ і папярэджваю. Адразу ні вы, ні я не будзем ведаць, правільны гэты адказ ці не. І толькі напрыканцы выпрабавання стане вядома. Добра, дзякуй вам вялікі. Наступны выраз на экран. Як снег на галаву. Тут нават думаць не трэба. Нечакана. У адзін голас і вельмі хутка. Як снег на галаву, нечакана. Прымаю адказ «Дзякуй». Наступны выраз. Дзякую шапку. Дякую, шапку. Это точно не вельми страшно, так что давай выберем. И нечакано. Выказывание незгоды. Выказывание незгоды. Да. Выказывание незгоды. Выказванне Дзякуй, шапку. нязгоды. Дзякую шапку. Прымаю адказ. Да. Не перадумаеце. Не передумай. Добра, дзякую шапку, выказванне нязгоды. І апошні выраз на экран кроў ледзянее. Вельми страшно. Что за Тут слово? усё зразумела, так? Ну што ж, і гэты варыянт прымаю. Якія вашы адчуванні? Правільна вы адказалі ці не? Мы упэўнены ў правільнасці сваіх адказаў. 100%. 100%. Давайте правяраць. Лёд разбіты, перашкоды ліквідаваны, як снег на галаву, нечакана, дзякую шапку, выказванне нязгоды, кроў ледзянее, вельмі страшна. Дзяўчаты, вы ж ведаеце, што ёсць такі генератар выпадковых лікаў, які вось у такі момант, калі каманда ўсе правільныя адказы дала, ён вырашае, колькі балаў гэтым прыгажуням даць. 40, 30, 20 ці 10. Ведаеце пра гэта? Да. Колькі хочаце? 40. Зразумела, я думала, што вы скажаце 100. Ну, давайте паглядзім. 40, 20, 30 ці 10. Так. 40, дзяўчаты! Мы вас віншуем. Дякую. Ну і выпрабаванне для Ірыны і Дзіяны. Дзяўчаты, вы памятаеце, які канверт вам застаўся? Так, першы. Нумар 1. Давайте глядзець, што ў ім. Першы канверт, калі ласка нам. Вось ён адкрываецца і з'яўляюцца тлумачэнні. Цудоўная пагода. Нікому не патрэбны. Роўна столькі, як трэба. Вельмі прыгожы, добры. Ну а цяпер першы выраз на экран. Калі ласка. Як леташні снег. Цудоўная пагода. Цудоўная пагода. Ну, мабыць, а якія там яшчэ ёсць? Нікому не патрэбны, так, нет. Роўна столькі, як трэба. Вельмі прыгожы, добры. Вот цудоўная пагода ці вельмі прыгожы, добры? Як лічыш? Я думаю, цудоўная Цудоўная. пагода. Пусть будзе цудоўная Цудоўная пагода. пагода. Вы ўпэўнены, што як леташні снег гэта цудоўная пагода? Так. Упэўнены. Да. Як леташні снег гэта значыць цудоўная пагода. Прымаю адказ. Наступны выраз на экран. Як яечка. Ну, як Вельмі ліцо. прыгожа. Вельмі прыгожы, добры. Ну, роўна столькі, як трэба тут. Не. Сэнсу ніяк. Нікому не патрэбны таксама. Дзяўчаткі, што ў вас атрымалася? Мы лічым, як яечка, вельмі прыгожы, добры. Добра, прымаю ваш адказ. Наступны выраз, калі ласка. Як дым. Нікому не патрэбны. Роўна столькі, ну, дыма роўна столькі, як трэба, не можа быць. Ну, застаецца, нікому не патрэбны. Дзяўчаты, вы сказалі, што нічога не застаецца. Я не супраць, калі вы і другі раз возьмеце адно і тое ж тлумачэнне. Толькі балаў у гэтым выпадку будзе меней, напалавіну. Мы лічым, нікому не патрэбны. Прымаю ваш адказ. І апошні выраз на экран, калі ласка. Як лёду. Роўна столькі, як трэба.
Як мне прыемна бачыць, як дзяўчаты усміхаюцца, калі разумеюць, што вось гэта той момант ісціны. Дзякуй вам за ваши усмешкі і за ваш адказ. Прымаю яго. Так, Як лёду, роўна столькі, як трэба. прымайце. Давайте проверять. Давайте. Давайте. Як леташні снег, нікому не патрэбны, як яечка, вельмі прыгожы, добры, як дым, цудоўная пагода, як лёду, роўна столькі, як трэба. І ўсяго 2 памылачкі, дзяўчаты, мы вас віншуем. Третий конкурс принес новые баллы. Давайте поглядим. 100, нічия на гэты момант. Разумець адзін аднаго моўчкі – гэта талент. З паўслова – старанне плюс інтуіцыя. Паглядзім, як яны спрацуюць у 4-м туры нашай віктарыны. Дзяўчаты, давайте паслухаем умовы конкурсу. Гулец апісвае прадмет па-беларуску, не называючы яго, каб партнёр здагадаўся. На тлумачэнне кожнага малюнка не больш як 10 секунд. Каманды гуляюць па чарзе. Кошт правільнага адказу – 20 балаў. І зараз я пацікаўлюся, якая каманда? Валерыя і Лера ці Іра і Діяна пойдуць да гэтай стойкі? Мы пойдем. Дзяўчаткі, цудоўна! Вы не супраць? Мы только за. Толькі за. Запрашаем! Дзяўчаткі, зараз, Діяна, вы будете тлумачыць слова, а Іры трэба здагадацца. Першы слайд на экран. На гэтым мы катаемся зімой. Санкі. Малайчына. Яшчэ адзін слайд для тлумачэння для вас, калі ласка. Гэта святло. Святло, гэта на вуліцы стаіць яшчэ. Фонарь. Па-беларуску. Я не ведаю. Ну вось па-руску адгадалі. Фонарь, сапраўды. А па-беларуску фонарь гучыць як ліхтар. Наступны слайд. Гэта одевается на руки, и гэта используют боксеры. Перчатки. По-беларуску. Троху літары змяні ў слове. Пальчатки. Так. Ну, Діяна, выпрабаванні яшчэ не скончыліся. Яшчэ адзін слайд для тлумачэння для вас, калі ласка. Усім весела. Усе прыгаюць, водзяць карагоды. Елка. Мы сёння гэта робім у нашай перадачы. Гульня. Множны лік. Гульні. Ну што ж, нядрэнна. Дзяўчаткі, памяняйцеся, калі ласка, месцамі. Ірачка, ну а цяпер ваш зорны час. Ваш першы слайд для тлумачэння. Гэтая птушка, яна як сімвал зімы. Снегір. Правильно. Нічога сабе, вось гэтак 3 секунды адказ гатовы. А зараз тлумачым лічэбнік. Калі ласка, Іра. У гэты час пачынаецца Новы год. 12 часоў. Одно слово. 12. Малайчына, 12, сапраўды. Добра. Наступны слайд. На гэтым катаюцца зімой па снегу з горкі. Каток. Лёд. Не. Буваецца на ногі. Лыжы. Так. Зразумела. І яшчэ адзін слайд, Ірачка. У яго могуць наліваць напіткі з ручкай. Кушин. Не. На кухні у кожнага ёсць. Чайник, але не ведаю по-беларуску. Не, з чайніка туды наліваюць. Не здагадалася. Да. Так хацела сказаць, Діяна, чашка. Але па-беларуску гэта гучыць як кубак. Добра, дзяўчаты, малайцы. Для Іры і Діяны выпрабаванне закончана. Дзяўчаты, дзякуй вам вялікі. Праходзьце, калі ласка. Лера і Валерыя. Увага. Першы слайд, калі ласка. Гэта жывёла, она жыве ў лесе. Она рыженькая такая, малюсенькая. Лясяня? Да. Наступны слайд.
Мы читаем гэта дзецям. Казки? Да. Малайчына! Наступны слайд Валерыя тлумачыць. Расце на дереве, і яно яшчэ падае. Мы іх добавляем у торты, у пироги. Яблоки? Нет. Кокос? Нет. Не ведаю. Павярніся, калі ласка, Лера. Арэхі. Арэхі. Грецкія? Ну, нічога. Яшчэ адзін слайд. Увага. Гэта свята, калі людзі раней хадзілі по домам, они... Каляда? Да. Ну што ж, дзяўчаткі, цудоўная гульня. Памяняйцеся, калі ласка, месцамі. Лера, увага. Першы слайд для вас. Там даты, ён висит. Калядар? Так. Наступны слайд. Фестивальные у нас есть. Праздник. Каля нашего студэнцкага дому, каля нашего интернату, да. Наступны слайд. На катку мы катаемся на Коньках. початковая форма. Коньки. Так, ну правильно. І апошні слайд для Леры і Валерыі. Много добрых поспехов, здоровья. Словы? Не-не-не, вельми хочу, чтобы у тебя это было у твоем житті. Пожаданне? Так, правильно. Ну што ж, дзяўчаты, дзякуй вам вялікі. Праходзьце, калі ласка. На рахунку Леры і Валерыі 240. Ірына Діяна 220 балаў. Урыўкі з класічных літаратурных твораў мы будзем слухаць у гэтым конкурсе. Спачатку пазнаёмімся з умовамі. Каманды прыгадваюць аўтараў літаратурных твораў, гуляюць па чарзе, а колькасць балаў за правільны адказ ад 40 до 10 залежыць ад колькасці спроб. Дзяўчаткі, у мінулы раз першымі да стойкі выходзілі Іра і Діяна, ну а цяпер першымі пройдуць выпрабаванне Валерыя і Лера. Калі ласка, слухаем урывак з верша. Ходзіць дзед белабароды полем, лесам, пералескам, засцілае рэчкі лёдам, брыльянцістым снежным блескам. Сыпле іней на бярозы, туліць дрэвы лёгкім пухам, крые руні, травы, лозы белай посцілкай кажухам. Урывак вы паслухалі, вам трэба вызначыць, хто напісаў гэты верш. Рыгор Барадулін, Максим Богданович, Якуб Колас ці Пятро Глебка. Думаю, это может быть Максим Богданович, потому что это интуиция. А ты как уважаешь? Ну, я уважаю, что это Якуб Колас. Я яшчэ хочу сказаць абавязкова. У кожным заданні гэтага конкурсу я готова вам даць сваю падказку. І каштуе яна вашыя 10 балаў. Так што, калі ўжо зусім не будзеце ведаць, што адказваць, прасіце. Добра? Добра. Калі ласка. Давай на суйфа. Ты за кого? Я за Куба Колоса. Я за Максима Богдановича, давай. Давай. Раз, два, три. Наш адказ – гэта Якуб Колас. Гэта правільны адказ! І, дарэчы, верш называўся «Дзед Мароз», а аўтар яго – Якуб Колас. Шановныя Іра і Діяна, заданне для вас, увага! Уцякала зіма ад вясны, па кустах вербалозаў рагатых, ёй каптана абарвалі яны, і на голлі матляецца вата. Уцякала зіма ад вясны, уцякала па рэках, азёрах, лёд затрэскаў, закрэктаў, заныў, здрадзіў лёд, і вада на прасторы. Дзяўчаткі, вось такі ўрывак вы паслухалі, і трэба вызначыць, хто напісаў гэты верш. Рыгор Барадулін, Янка Купала, Якуб Колас альбо Пятро Глебка. Ваши разважанні. Похоже. Я на Янку Купала по природе. Ну, мабуть, але, може бути, Григор Барадулін, чим він написав? Може бути. Про природу так само. Янка Купала, давайте. Дзяўчаткі, Іра, вы памятаеце пра маю падказку? Да. Памятаеце, яна Так, каштуе трэба. мінус 10 балаў. Пакуль вы Падказка, да? не Трэба. рызыкуеце, так, на падказку не рызыкую, да. ідзеце. Даеце адказ? Даем? Даем. Янка Купала. Послухаем Іру, ну, значит. Не Янка Купала, дакладна. Рыгор Барадулін, Якуб Колас ці
Пятро Глебка. Барадулін. Ну, мабуть. Ну і чыё імя вы назавяце? Рыгор Барадулін. Гэта ўжо адказ? Да. Гэта правільны адказ. Рыгор Барадулін, а верш называецца «Уцякала зіма ад вясны». Дзякуй вам за адказ. Ну што ж, Лера і Валерыя, выпрабаванне для вас, калі ласка. Вось і прыйшлі жаданыя зімовыя дзянькі. Дык даставай схаваныя і саначкі каваныя, і лыжы, і канькі. Яны ўжо застаяліся. Дай волю ім хутчэй, вітай раздолле белае, хай кроў у жылах бегае шпарчэй і гарачэй. Хто ж напісаў гэты верш? Уладзімір Караткевіч, Якуб Колас, Ніл Гілевіч ці Васіль Вітка? Думаць вам? Мне здаецца, гэта точно не Якуб Колас, тому што ў яго вершы не такія простыя. Мабыць, гэта Ніл Гілевіч. Ніл Гілевіч это хто? Вот Васіль Вітка тоже. Вітка. Я тоже думаю, што гэта не ён. Ніл Гілевіч или Владимир Караткевич? Давай... Цифа? Давай. Ты за кого? Я за Владимира Караткевича. Я за Ніл Гілевіча. Жодної попытки. Раз, два, три. Ніл Гілевіч. Ну яшчэ ў нас ні раз не вызначаліся вось так. Камень, ножніцы ці папера. Яшчэ раз вы прапануеце мне імя аўтара. Гэта Ніл Гілевіч. Паслухаем. А вы ведаеце, спрацавала! Сапраўды менавіта Ніл Гілевіч напісаў верш «Зіма». Дзяўчаты, не ведаю, ці будзеце гуляць вы камень, ножніцы, папера. Ці атрымаецца гэта ў вас, але верш давайте слухаць, калі ласка. Хто там грукае ў акно? Гэта вы, сянічкі? Я прачнулася даўно, запляла касічкі. Вось надзену кажушок, выбегу на ганак, з лесвіцы смяту сняжок, вынесу сняданак. І яшчэ адзін цудоўны верш. А дзяўчаткам Іры і Дзіяне трэба вызначыць, хто яго напісаў. Владимир Караткевич, Якуб Колас, Олег Лойка ці Васіль Вітка. Вашы Ты разважанні? як лічыш? Мне чагосьці спадабаецца вельмі Васіль Вітка. Я таксама думаю. Спадабаецца ён мне. Дзяўчаты, канчатковы ваш адказ, калі ласка. Васіль Вітка. Вы маеце рацыю, сапраўды, дзяўчаткі, гэта Васіль Вітка, а верш называецца «Сяброўкі». Пасля літаратурнага конкурсу лік у нашай гульні 320-290. У фінальным этапе гульні вам спатрэбіцца рашучасць, рэакцыя і вытрымка адначасова. Перад вами зараз з'явіцца крыжаванка, якую вы мусіце запоўніць адказамі. Я толькі дадам, што дыграфы «дж» і «дз» займаюць 2 клетачкі. Ну а зараз пазнаёмімся з умовамі конкурсу. Удзельнікі разгадваюць крыжаванку па пытаннях. Падае сігнал каманда, у якой гатова версія. За кожны правільны адказ 10 балаў. Зараз мы ўбачым крыжаванку, яе мы разгадваем зверху ўніз. Я, дарэчы, вам нагадаю, што ў гэтым конкурсе ёсць падбор. Калі раптам адна каманда адкажа неправільна, права адказу бярэ другая каманда. І ў выніку правільнага адказу падбірае 5 балаў. Першае заданне. Можна сказаць, зіма халодзіць, марозіць, а можна і так. Калі ласка, Дзіяна, Іра. Можа студзіць? Гэта правільны адказ. Адразу другое слово. Па-руску варежкі, а па-беларуску? Калі ласка. Не, нема адказу? Нема адказу? Запамяталі. Рукавіцы, дзяўчаты, на руку рукавіцы. Наступнае слово. На гэтыя святы куццю варылі тройчы. Калі ласка. Каляды. Гэта правільны адказ. Увага, адгадайце загадку. Шар пастаўлены на шар. Нос чырвоны на ўвесь твар. Рот і вочы вугалькі. Адгадайце, хто такі? Калі ласка, Дзіяна, Іра. Снегавік. Дакладна. Увага, у 20 стагоддзі у Беларусі галоўным героем навагодніх святаў стаў гэты дзед. Лера, Валерыя. Мороз. Дакладна.
Наступная. Калі ледзяныя крышталікі асядаюць тонкім слоем на глебе і дрэвах, утвараецца ён. Зноў Лера, Валерыя. Иней. Малайчынкі. Гэты месяц зіме пачатак. Калі ласка, Іра. Снежень. Правильный адказ. Дзяўчаткі, наступнае заданне. Працягніце калядку. Ой, ладачкі-ладкі, надышлі калядкі. Мы дзеля калядак напячом Оладок. малайчына. Увага! З яго у зімняе зорнае неба узнімаецца празрысты дымок з печы. Па-руску? Труба. А по-беларуску? Ніхто не націсне? Дзяўчаткі, а по-беларуску комін. Увага! Колькі страў ставілі беларусы на калядны стол? Калі ласка, Лера і Валерыя. 12. Дакладна! Адгадайце загадку. Хатку поўную грыбоў, шышак і арэхаў горку у чаканні халадоў назапасіла. Калі ласка, Іра, Діяна. Вавёрка. Так і ёсць, вавёрка. Працягніце радок Паўлюка Труса. Які прастор? У прасторы іней. Я сам не ведаю, чаму люблю аснежныя раўніны і беларускую. Калі ласка, Іра, Діяна. Зиму. Так і ёсць. Наспеў час паслухаць нашага эксперта Святаслава Крупеньку. Шановныя гульцы, хутка праляцеў час, конкурсы нашы закончыліся і трэба падводзіць агульныя вынікі. Але перад тым некалькі слоў пра апошнія два туры. Назваць аўтара прапанаваных цытат заўсёды няпроста. Тут у першую чаргу патрэбны веды, але часам дапамагае логіка, інтуіцыя і нават падказка вядучай. У вас было ўсё. І веды, і логіка, і інтуіцыя, і нават камень, нажніцы, паперы. Усё гэта працавала на вынік. І вы справіліся вельмі годна, дапусціўшы ўсяго адну памылачку. Здорава. З крыжаванкай асаблівых цяжкасцей не было. Як я кажу, крыжаванка праляцела як маланка. Адказы былі хуткія і трапныя. Ну, а цяпер пра жменькі ад крупенькі. Сёння з'яўлялі абедзве каманды. Гульня была вельмі роўная. То адна каманда вырвалася наперад, то другая, але гулялі вельмі годна. Трохі хачу падтрымаць Ірыну і Діяну. Я ім даю 20 балаў, а Валера і Лера атрымліваюць 10. Вы проста сёння малайцы. Ну і напрыканцы. Хачу ўсіх павіншаваць з Новым годам. Шчасця ў кожны дом, здзяйснення вам мар і жаданняў. Телегульня своими словами завершается. И сегодня переможцами стали Валерия, Лера, Ирина, Діяна, нічия, 370 баллов. Усе удзельнікі сённяшняй віктарыны атрымліваюць у падарунак слоўнікі з улікам новых правіл беларускай арфаграфіі і пунктуацыі. Няхай на вас у Новым годзе, як снег на галаву, сыплюцца вялікія і маленькія радасці. Шмат усяго вам, здароўя, сонечных дзён, трывалых пазіцый у жыцці. І, дарэчы, не адкладвайце магчымасці для самаўдасканалення. Гаварыце і пішыце без памылак сваімі словамі. З вами была Алена Трацэнка. Да наступнай сустрэчы. Цудоўнае ўражанне пасля гульні. Я даведалася вельмі многа новага. Мне ўсё спадабалася, было вельмі цікава. І ўсіх віншуем з Новым годам!